Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печенькова. Беларусь ратыфікавала дамову з Расіяй аб гарантах бяспекі ў межах так званай саюзнай дзяржавы. Сярод іншага дакумент дазваляе Крамлю ствараць вайсковыя аб'екты на тэрыторыі нашай краіны. Акрамя таго, закон абавязвае Расію і Беларусь разам забяспечваць абарону суверэнітэту, незалежнасці і канстытуцыйнага ладу абедзвюх краінаў, а таксама падтрымліваць адна адну усімі дапушчальнымі міжнародным правам спосабамі і сродкамі. Каментуючы гэты пункт, Уладзімір Пуцін азначаў, што гаворка ў тым ліку вядзецца пра расійскую тактычную ядравую зброю, якую нібыта з дазволу Лукашэнкі ўжо размясцілі на беларускай тэрыторыі. Маштабна і пад грыфам сакрэтна. У Беларусі пачалі фармаваць эшалоны для транспартавання вайскоўцаў, тэхнікі і боепрыпасаў. Пра гэта паведамляе супольнасць чыгуначнікаў. Паводле аб'яднання, адбор пасажырскіх вагонаў на замову Міністэрства абароны пачаўся 18 лютага на станцыі Багатырова Менскай вобласці. Вядома, што на сённяшні дзень падрыхтавалі мінімум 48 эшалонаў. Гэта пераважна пласкартныя вагоны, што былі не ў найлепшым тэхнічным стане. Каб яны маглі быць прыдатнымі для транспартавання, іх забяспечылі неабходнымі матэрыяламі, у тым ліку вадой і вугалем. Эшалоны накіроўваюць у гарады, дзе месцяцца буйныя вайсковыя часткі. Сярод іх Азярышча, Барысаў, Слонім, Заслонава. З 3 лютага ў Беларусі праходзіць правяранне баявой гатоўнасці ўзброеных сілаў. Падчас яго Міністэрства абароны планавала перамяшчэнне вайсковай тэхнікі ды трэнаванні на палігонах. Беспілотнік упаў, але не выбухнуў. Сталіся вядомыя падрабязнасці падзення расійскага дрона ў Брагінскім раёне. Інцыдэнт адбыўся 1 лютага каля вёскі Малажын на Брагіншчыне. Паводле выдання «Флагшток» дрон упаў за мясцовай піларамай. Дрон упаў, але не выбухнуў. Прыязджалі сапёры і іншыя служывыя. Частку людзей, якія жывуць у раёне падзення, эвакуявалі ў клуб. Хацелі на месцы падарваць, але затым кудысьці вывезлі, выбуху не было. Улады нікому не казалі, чый гэта дрон, але людзі і так ведаюць, што адбылося. Паводле крыніцаў выдання, расійскія дроны часта пралятаюць над вёскай, а таму мясцовыя, цытата, больш-менш звыкліся з гэтымі палётамі. 1 лютага БПЛА над Малажыным зафіксаваў маніторынгавы канал «Беларускі гаён». Праект адзначаў, што дрон тыпу «Шахет» заляцеў у паветраную прастору Беларусі каля 5 гадзіны раніцы падчас атакі Расіі на ўкраінскія гарады. Вандалы падпалілі дзверы маскоўскай кватэры саліста гурта Би-2 Ягора Бортніка. Відэа падпалу з'явілася ў закрытым тэлеграм-канале «Аукцыён пальцев». Паводле аўтараў допісу, акт вандалізма – гэта цытата падарунак фронтмену на 23 лютага. Маўляў, музыка ўсё жыццё зарабляў у Расіі, але як пачалася вайна, з'ехаў з гэтай краіны і пачаў фінансаваць ЗСУ. Днямі саліст Би-2 расказаў у інтэрв'ю пранкерам, што штомесяц накіроўвае украінскаму войску 5000 еўраў, а агулам пералічыў суму 100 000 еўраў. Пасля гэтага запіс размовы, а таксама адрес кватэры музыкі выклалі ў адкрыты доступ. З рахункаў беларусаў будуць аўтаматычна спісваць штрафы. Законапраект, што замацоўвае гэтую захаду, разглядаюць у палаце прадстаўнікоў. Аўтаматычныя спагнанні будуць датычыць усіх парушэнняў. Пры гэтым сума выплаты не павінна перавышаць 20 базавых велічыняў ці 840 рублёў. Чыноўнікі сцвярджаюць, што законапраект, цытата, вельмі пазітыўна ўспрымаецца грамадзянамі. В комиссию по законодательству поступают очень много обращений и к нашим коллегам-депутатам, в том числе от простых граждан, обращения, идущие от земли. И нас это очень радует, что наши избиратели занимают такую активную гражданскую позицию. Для нас очень важно, чтобы закон был эффективным, чтобы он обязательно работал на перспективу и чтобы он, конечно, охранял законные интересы граждан и государства в целом. Раней пра аўтаматычнае спагнанне штрафаў казаў міністр юстыцыі Яўген Каваленка. Праўда, тады захада датычыла толькі парушальнікаў правілаў дарожнага руху. Запаволіць працэс урбанізацыі і спрыяць перасяленню гарадскога насельніцтва ў вёску. Гэтыя ды іншыя захады прадугледжаныя жыллёвай палітыкай Беларусі да 2030 года. Распрацоўвае праект Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва. Згодна з канцэпцыяй, больш жытла, у тым ліку арэндных кватэраў, пачнуць будаваць у гарадах-спадарожніках і вёсках, адначасова зменшаючы колькасць аб'ектаў у сталіцы і абласных цэнтрах. На думку чыноўнікаў, гэта палепшыць дэмаграфічную сітуацыю ў сельскай мясцовасці, а таксама развяжа праблему з недахопам кадраў. Яшчэ адзін кірунак працы будзе датычыць рэнавацыі жытла. Чыноўнікі плануюць зносіць хрушчоўкі, бо, маўляў, вылучаць грошы на іх капітальны рамонт немэтазгодна.
На гэтым я з вами развітваюсь. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна, а таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.